своей былой команды. Тому сёння, так бы мовить, мы тут на наймацнейшем складе. Ну что, назираем за подачей. Чью головой она знойдзе. Центр, мяч у Крумкашоў. Вось гэта момант. Ладучка. Сам таго не ведаў, але... То сябры таксама будзем удзячны вашым ахвяраванням на паляпшэнне ці хаця б падтрыманне якасці нашых трансляцый. Міката, в центр мяч. Дорожка. Аусянік, удар з правай! Ближайший... Мало на ягоным рахунку, калі не пабольшала пасля сённяшняй гульні. Бачыў я так, што Нева сёння 7-1, Торпеда 2 перамагала. Ладно, про это поздней, бо перспективна так и наша команда. Удар, перакладзена! Не перакладзена штанга, але каркас брамы ўсё роўна. Старыкаў. Вось нарэшце ён зноў прабівае па воротах. Таму трэба шмат чаго чакаць ад гэтых футбалістаў і не весціся на этой правакацыі. Ну што? Трэба завяршаць атаку гэтую голам, але, здаецца, доўга думаў Януш Ладуцька, што рабіць з мячом. І чи не зацепіўся, здаецца, ніхто, але ў Крумкашоў тым не менш ёсць. 3-2 наша атака зараз развіваецца. І што, Зайцаў цягне мяч, можна аддаваць на Намікаты, на Дорожку, і што? Складаныя з футбольнага погляду галы былі забітыя трактарам в апошнім матчы. Все даволі было проста, але эфектыўна. Дорожка, выхад сам на сам. І навошта ж з такой? Будзе падача верхам на далёкую штангу. Удар, Ладучка, мимо. Так і са стандартаў. Старыкаў памыляецца. Няронскі, падача. Уф! Як зараз сэрца амаль не стала. Кухцік выносіць мяч. Зноў Кухцік. Мусим обороняться. Знову. Арсению Старків, давайте звернем увагу, уже не перший раз на Сеню порушают правила, различиваем на то, что может быть один разочек это отбудется у штрафной и урожайной. Зайцу как раз таки на увоходе в эту штрафную. Штурхаем Николай Микулич. Урожайной. Наміката. Подача на дальнюю. Елизаренко, и он один. Есть простора, передача в центр. Удар! Ох! Ладучка падшаў добрую пазіцыйную пакуль што атаку Крумкашоў. Перадача на Намікату. Наміката, удар, вышэй за ўсё. Медыя ввогуле не лічыцца добрай менавіта медыафутбольная каманда, і яна лічыцца добрай футбольнай камандай, бо так, шмат прозвішча мы адтуль ведаем. Удар па воротах. Глеб яшчэ ў тым ліку выконвае, наколькі я ведаю, абавязкі галоўнага трэнера. Ай-яй-яй-яй, вось гэтым назіраць ужо балюча, бо Няронскі выбегае 1 на 1. Гордейчик выправляет. Руки не свистить. Вячеслав Наронский. Наміката, подача на дальнюю. Яшчэ одна скидка. И вот кто там? Дорожка. Там знаходзіўся на газоне Януш Ладуцька аднойчы. А зараз зноў небяспечны момант. Можна упэўнена. На штанге няма кого паглядзець. Няронскі. Перадача. Жабінскі. На фланге. Подача. Кухцік, а на подбор Ярамінак. Зноў стрэл моцны. Ужо цікава, гэта ўжо атак Крумкашоў, гэта Зайцаў на хуткасці можа аддаваць на Дорожку. Дорожка уже закрыты. Зайцаў сфера абманных рухаў, удар па воротах. Які сэр Алексея Мохнача. На замену. Сябры, магчыма, бачыце, вы ўжо ў кадры на броўцы Сергея Лынько. Каго заменіць, даведаемся зусім хутка, пакуляў. Зайцаў, Елизаренко! З убойнай пазіцыі зараз не забівае Елизаренко. Няма ў этой сітуацыі, зноў з мячом Зайцаў. Хто ж будзе адрасатам ягонай перадачы? Елизаренко. Выдатная перадача на Елизаренко. Елизаренко, можна страляць. Елизаренко! Мало, нават і болей, я думаю, з улікам дададзена час. Болей, так. Ну, ввогуле, відно, для Сергея Лынько, здаецца, і хвіліны хопіць, каб як мінімум стварыць небяспеку. І што на газоне? Ай-яй-яй, вось гэта ўжо сітуацыя вельмі нядобрая, бо здаецца, што галавой сутыкнуліся галавамі Віталій Загмантович і нападнік ці не Евген Воробьёў гэта. Але не, паднімаецца зараз Віталій Загмантович. Зычым здароўя абодвум футбалістам. Як небяспечна зараз гэта выглядала. Загмантович сутыкнуліся галавамі. Ось я як і кажу, і нават здаецца, што на нейкую секунду страціў не то што прытомнасць, але кандыцыі. Просто Загмантович не здольны быў падняцца самастойна.
Адразу ж партнёры пачалі яго пераварочваць на ўсялякі выпадак, і трэба адзначыць тое, што аператыўна зрэагаваў Вячеслав Наронскі, адразу падазваў медыцынскую брыгаду, якая, здаецца, сёння крышачку скарочаная. У нас заяўлены Эдуард Калілец у якасці урача. Яшчэ адна замена павінна была застацца. Мне здаецца, што Пра гэта пазней, давай назіраць. Аўсяннік здалёк б'е, і што Мокнач мяч гэты адбівае. І Лынько дае таму выйсці за межы поля, каб мы... ён адчувае сябе здольным. Гэта, канешне, лепшае, што можа гэтай сітуацыі быць. Баранаў, скідка, небяспека. Лынько будзе бароцца за верхавы мяч. У яго, канешне, там перавага невялікая ў сілу пэўных абставінаў. Аўсяннік грузіць яшчэ раз гэты мяч, і што? Януш атрымаецца прабіць? Не, на вялікі жаль. Сам тая ж самая. Баранаў. Перадача ў цэнтр, і вельмі груба зараз гуляе. Хто? 22-гі нумар, гэта ў нас Ілля Ануфрыев, які выйшаў на замену. Жоўтая картка. Видиш, вось колькі жоўтых карт. Яўген сябры паназірае. Падача. Здымаюць мяч футбалісты ў блакітных футболках. Аўсянік удар. Ну, гэта надта 10 кутнікаў, то так. А зараз не падаем, зараз разыграў з бліжнім. І што? Падача Зайцева не знаходзіць свайго адрасата ў якасці футбаліста Крумкачова, але на падборы Коскі. Лынько! Нема страшных за гульнёце. Ёсць. Зараз гульнявое поле. Ну, не быў задаволены Ілля Рахманаў. А ці будем задаволены мы зараз тым, як прорвецца Сергей Лынько. Лынько, перадача з правай. Такое самае мы і назіралі зараз. Мне здалося, що це кандидат під замену, але мусіць не бачыць, кім можна ўзмацніць. Зараз ён прорываецца. Коскі, падача ў цэнтр. Лынько. Ён з мячом скидвае галавой далей. Елизаранка зноў да мяча не прыладзіўся. Наронскі. Ці можа ў паўзе паразмаўляе якраз таки з гэтым футбалістам. Нас было б цікава паглядзець, што будзе далей, бо Няронскі з мячом, падача у цэнтр. Тут ужо небяспечна, мяч зноў ураджайна, і зараз можна забіваць ураджайна. Удар па воротах. Зігмантович упэўнена. І ёсць гол! Ёсць гол! Кур'ёзны, але гол! 82-я хвіліна. Сезон за амбіцыёзнымі задачамі, і склад падбіралі суадносна. Баранаў зараз у штрафной, ён ужо за штрафной, але мяч у яго. Лынько, удар па воротах, бісіклетай. Ведаеш? Была досыць добрая. Падача. Аўсянік шукае Елизаренку. Ну што, штрафной мяч, свежка на штрафной. Ураджайны загараецца. Галоўнаму арбітру не да таго відавочна ў гэтай сітуацыі. А вось зараз як можа быць? І што, не Нічога сабе, замыкаюць? перакладзена. І не разабраць. Баранаў развівае эту атаку на левом флангу, аддае на Лынько, можна прабіць. Добіванне Зайцаў. Не будзе добівання, але мяч... Хутчэй пераводзіць мяч далей. На сваёй палове гала не зробіш. Аўсянік, ёсць яшчэ магчымасць у Крумкачоў, ёсць яшчэ колькасць нейкая хвілін, і атака развіваецца цікава, бо б'е Старыкаў, створ трапляе, але як зараз здорава гуляе Мокнач. Выкарыстаць гэтую магчымасць, бо былі небяспечныя моманты. Удар па воротах, зноў створ. Моманты забілі толькі адзін мяч у апошнім туры і толькі напрыканцы. Зараз ёсць магчымасць, папала, удар па воротах, міма!